Хто нечакана адвярнуўся ад Лукашэнкі і што тут не так? У чым разышліся Святлана Ціханаўская і Марыя Калеснікава, а таксама што стала вядома пра сваякоў вядомага чыноўніка і новую пагрозу для беларускіх пенсіянераў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Беларусі стварылі дзяржаўную камісію для перапісвання падручнікаў па гуманітарных прадметах. Адпаведнае распараджэнне ўжо было падпісанае Лукашэнкам, і вось што ўсё гэта азначае. Вядома, што новую камісію узначаліць міністр адукацыі Андрэй Іванец. Таксама ў яе склад увойдуць навукоўцы, выкладчыкі, школьныя настаўнікі практыкі, прадстаўнікі дзяржаўных органаў, дэпутаты і грамадскія дзеячы. Больш падрабязна персанальны склад пакуль не раскрываецца. Асноўнай жа задачай камісіі стане, цытата, «забеспячэнне паступальнага абнаўлення падручнікаў і вучэбных дапаможнікаў на аснове адзіных канцэптуальных падыходаў да такой літаратуры на ўсіх узроўнях адукацыі у адпаведнасці з дзяржаўнымі інтарэсамі». Канец цытаты. Прасцей кажучы, задача гэтай камісіі вельмі простая – перапісаць падручнікі так, каб яны адпавядалі лукашэнкаўскаму погляду на гісторыю і сучаснасць. Блізкі сябар Лукашэнкі ад яго адхрысціўся. Суд Еўрасаюза задаволіў пазоў расійскага бізнесмена Міхаіла Гуцырыева і ануляваў санкцыі, уведзеныя супраць яго яшчэ ў 2021 годзе. Прычынай санкцый тады назвалі супрацу бізнесмена з рэжымам Лукашэнкі, але цяпер вырашылі, што гэтай супрацы больш няма. Яшчэ адносна нядаўна Гуцырыеў меў у Беларусі самыя разнастайныя бізнесы. Гэта энергетыка, калійная прамысловасць ды нерухомасць. Яму належалі кампанія «Слаўкалій», гасцініца «Рэнесанс» у Мінску ды бізнес-цэнтр і аб'екты ў мінскім аэрапорце. Акрамя таго, ён актыўна падтрымліваў Лукашэнку падчас энергетычнага канфлікту паміж Беларусю і Расіяй у 2020 годзе. Аднак цяпер у судзе бізнесмен заявіў, што яшчэ з 2022 года больш не мае дзелавых інтарэсаў у Беларусі. Ён паведаміў, што страціў кантроль над праектам Нежынскага горна-узбагачальнага камбіната, больш не валодае мінскімі актывамі і выйшаў з кіраўніцтва шэрагу кампаній. Таксама Гуцырыеў адмаўляў наяўнасць асаблівых адносін з Лукашэнкам, называючы яго толькі знаёмым. Паводле яго слоў, кантакты з беларускімі ўладамі былі выключна дзелавымі і неабходнымі для рэалізацыі інвестыцыйных праектаў. У выніку ўсё гэта спрацавала, і рашэнне аб санкцыях было адмененае, а Раду Еўрасаюза нават абавязалі аплаціць судовыя выдаткі расійскага бізнесмена. Але ва ўсіх гэтых тлумачэннях мільянера ёсць адзін момант, пра які ён наўрад ці расказаў у судзе. Зусім нядаўна стала вядома, што Гуцырыеў збіраецца прыйсці ў беларускую сельскую гаспадарку, і ўжо нават адбылася яго сустрэча са старшынёй гомельскага аблвыканкама Іванам Крупко, дзе абмяркоўвалася пытанне выдзялення сельскагаспадарчых зямель для развіцця аграрнага бізнесу. Ну і акрамя таго, Крупко і Гуцырыеў гаварылі пра укладанне інвестыцый у аграпрамысловы комплекс і развіццё фермерскіх гаспадарак. За каментарыі ў сацыяльных сетках беларускія сілавікі затрымалі замежную студэнтку. Але допісы дзяўчыны тычыліся не Беларусі, а яе радзімы. Вядома, што гаворка ідзе пра студэнтку-стаматолага з Ірана Хатэрэ Хадададзі. За каментарыі наконт апошніх іранскіх падзей у нейкім тэлеграм-канале дзяўчыну затрымалі. Прычым гэта адбылося пры ўмяшанні пасольства Ірана ў Беларусі, і ў выніку студэнтку асудзілі на 14 сутак арышту. Але што з ёй адбываецца цяпер, ніхто не ведае. Паводле слоў блізкіх, яна павінна была выйсці на волю 30 красавіка, аднак дагэтуль застаецца пад вартай, а яе статус навучання і знаходжання застаецца нявызначаным. Акрамя таго, паведамляецца, што падчас утрымання пад вартай дзяўчына была пазбаўленая доступу да адваката і магчымасці звязацца са сваімі сябрамі. Пагроза для беларускіх пенсіянераў набірае абароты. Трэці год запар у Беларусі імкліва расце паказчык, які паказвае на важную дэмаграфічную праблему, якая вельмі хутка пачне ўплываць і на эканоміку. Гаворка ідзе пра каэфіцыент старэння насельніцтва, і як заўважыў партал «Зеркала», сёлета гэты паказчык дасягнуў лічбы ў 120%, а гэта значыць, што людзей старэйшых за 65 гадоў у краіне ўжо прыкметна больш, чым дзяцей малодшых за 15 гадоў. І такі перакос
можа ўзмацніць нагрузку на пенсійную сістэму, бо ў будучыні працуючым беларусам будзе ўсё складаней утрымліваць пажылых. Нагадаем, што ў нашай краіне дзейнічае салідарная пенсійная сістэма. Страхавыя ўнёскі працоўных ідуць на выплаты тым, хто цяпер на заслужаным адпачынку. І калі пенсіянераў стане значна больш, чым работнікаў, то грошай на ўтрыманне старых пачне проста не хапаць. У такім выпадку перад уладамі будзе некалькі варыянтаў, і ўсе яны дрэнныя, бо можна будзе альбо браць грошы з бюджэта, альбо паніжаць пенсіі, ну альбо павышаць спагнанні з работнікаў. Што вядома пра заяву Марыі Калеснікавай і важную размову Святланы Ціханаўскай. На выхадных 16 і 17 мая ў Мінску пройдзе маштабны пратэстанцкі фестываль, на які прыедзе амерыканскі прапаведнік Франклін Грэм. Ён жа сябар спецпасланніка прэзідэнта Злучаных Штатаў Джона Коула, але ці наведае сам Коул Мінск у бліжэйшыя дні, пакуль невядома. Калі ён і прыедзе, то хутчэй за ўсё гэта будзе суправаджацца вызваленнем яшчэ адной партыі палітычных зняволеных. Цяпер стала вядома, што Джон Коул сазваніўся са Святланай Ціханаўскай. Пра што канкрэтна яны гаварылі, невядома, але гэта можа сведчыць, што падрыхтоўка да чарговага вызвалення ўжо пачалася. Акрамя таго, відэазварот да амерыканскіх і еўрапейскіх уладаў запісала Марыя Калеснікава. Яна заклікала працягваць гуманітарныя перамовы дзеля вызвалення беларускіх палітвязняў. І цікава, што тут пазіцыі былых паплечніц ужо значна адрозніваюцца. Ціханаўская падкрэслівае, што працаваць над вызваленнем палітвязняў неабходна, але варта пазбягаць палітычнага прызнання рэжыму Лукашэнкі. Таксама яна называе санкцыі інструментам, які сапраўды працуе. Цытата. Каб не моцныя санкцыі Еўрапейскага Саюза, то ў рэжыму не было б намеру выпускаць людзей. Я разумею тых, каму здаецца, што калі Еўропа здыме санкцыі, то Лукашенка імгненна і людзей вызваліць і прыме ўсіх назад. Але гэта ілюзія, і нам трэба ўжо перастаць памыляцца. Канец цытаты. Ну а сам Лукашенка тым часам атрымаў дапамогу ад нечаканага саюзніка. У Літве заявілі пра ціск з боку Злучаных Штатаў па аднаўленні транзіту беларускага калію праз тэрыторыю краіны. Паводле журналістаў, пра гэта на закрытай сустрэчы заявіў міністр замежных спраў Літвы Кястуціс Будрыс. І нібыта ціск аказваецца не толькі на Літву, але і на іншыя краіны рэгіёну, праз якія мог бы ажыццяўляцца такі транзіт. Аднак Літва лічыцца найбольш прывабным напрамкам для транспарціроўкі беларускіх угнаенняў у Балтыйскае мора. Будрыс адмовіўся пацвердзіць журналістам, ці сапраўды ён казаў пра ціск, але заявіў, што з боку Злучаных Штатаў назіраецца, цытата, дадатковая актыўнасць па пытанні транзіту угнаенняў. Стала вядома, на чым зарабляе мільёны зяць высокага беларускага чыноўніка. У нашай краіне ёсць шырока вядомая ў вузкіх колах кампанія з назвай «Байскай». Яна прадастаўляе прыватныя бізнес-джеты ў асноўным для палётаў краіны постсавецкай прасторы, а таксама ў Егіпет, Ізраіль ды Турцыю. Кліенты «Байскай» – гэта вельмі заможныя людзі. Да прыкладу, на самалёце кампаніі расійскі спявак Стас Міхайлаў лятаў на славянскі базар у Віцебску. Ну і цэны ў іх адпаведныя. У залежнасці ад самалёта палёт аднаго VIP-пасажыра каштуе ад 20 і да больш чым 30 тысяч даляраў. За кожнага дадатковага пасажыра трэба даплаціць яшчэ 1000 з хвосцікам. Справы ў гэтай кампаніі ідуць вельмі добра. За мінулы год выручка склала больш за 9 мільёнаў даляраў. Акрамя таго, па дамоўленасці з беларускімі уладамі яны пабудавалі цэнтр бізнес-авіяцыі ў нацыянальным аэрапорце Мінск. Як даведаліся расследавальнікі праекта бюро, за гэтым бізнесам стаіць чалавек па імені Сяргей Бацяноўскі. І гэта зусім няпросты персанаж. Бацяноўскі – зяць былога прэм'ер-міністра Беларусі Сяргея Лінга, які займаў гэтую пасаду з 97 па 2000 год. Ну і акрамя бізнес-авіяцыі, Бацяноўскі таксама звязаны са зброевым бізнесам. У свой час ён узначальваў прадстаўніцтва расійскага акцыянернага таварыства абарончай сістэмы ў нашай краіне. Гэты холдынг спецыялізаваўся на вытворчасці, пастаўках, рамонце і сервісным абслугоўванні зенітных ракетных комплексаў і радыёлакацыйных станцый. Цяпер жа Бацяноўскі кіруе беларускім ваенным прадпрыемствам з назвай ОКБ-ТСП, якое знаходзіцца пад санкцыямі Еўропы і Злучаных Штатаў. Яшчэ ў 2020 годзе Лукашенка асабіста наведаў гэтае прадпрыемства, дзе азнаёміўся з мадэрнізаваным зенітным ракетным комплексам «Бук». Ну а пасля пачатку вайны супраць Украіны кампанія пастаўляла розныя кампаненты расійскім вайсковым прадпрыемствам.
Пакуль беларускі рэжым і да яго набліжаныя зарабляюць на вайне, расіяне працягваюць біць па мірных жыхарах Украіны. Сёння ўначы яны выкарысталі больш за 670 ударных дронаў і 56 ракет. Галоўнай мэтай удару стаў Кіеў, дзе прыляцела па жылых дамах, школе ды ветэрынарнай клініцы. Большасць ракет і дронаў збілі, але ж не ўсе, і ў выніку ў адным са шматпавярховых дамоў абрынуўся цэлы пад'езд. На момант запісу гэтага відэа пошукі людзей яшчэ працягваліся, але ўжо было вядома, што найменш 7 чалавек загінулі, а 20 лічацца зніклымі без вестак. З нагоды гэтай трагедыі 15 мая ў Кіеве абвешчаны днём жалобы. Беларускія ўлады адбіраюць і прадаюць жыллё не толькі сваіх палітычных апанентаў. Цяпер на продаж выставілі 4-пакаёвую арыштаваную кватэру ў цэнтры Мінска, уласнікам якой пазначаны чалавек з тым жа імем, прозвішчам і імем па бацьку, як і ў былога топавага банкіра, выканаўчага дырэктара Белінвестбанка Андрэя Раманенкі. Ён праходзіў па справе аб хабарах з былымі топ-менеджерамі таго ж банка. Вядома, што ў 2024 годзе яго прызналі вінаватым у злоўжыванні ўладай альбо службовымі паўнамоцтвамі, але які яму вынеслі прысуд, не паведамлялася. Але вядома, што яго начальніка, кіраўніка банка Андрэя Брышталева, пасадзілі на 12 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму і далі яму штраф у памеры 2000 базавых велічынь. Тады гэта было 80 000 беларускіх рублёў. Хутчэй за ўсё і Раманенку не пашкадавалі. Ну а за яго кватэру ўлады плануюць атрымаць паўмільёна беларускіх рублёў. Былы беларускі міліцыянер прыйшоў на расійскае шоу пантавацца шыкоўным жыццём і прадставіўся мільянерам, які шукае пародзістую прыгажуню. Але сілавік сеў у лужыну, бо высветлілася, што мільянер ніякіх мільёнаў не мае, а з былой жонкай дык і ўвогуле судзіцца за аліменты і пераконвае суд, што зарабляе 750 рублёў штомесяц. У сваіх сацыяльных сетках Владзімір Фяцісаў дэманструе загарадны дом і любімую BMW, а таксама публікуе відэа стосовак з подпісам «Халасцяк без дзяцей, вандрую, кайфую». Ён ужо наведваў эфіры беларускага канала АНТ, а цяпер прыйшоў і на расійскае тэлешоу «Давай пажэнімся». Выпуск з яго ўдзелам назвалі «Заможны беларус», а прадставілі яго як генеральнага дырэктара кампаніі па камерцыйнай нерухомасці, які носіць выключна дарагія касцюмы і дарагія гадзіннікі, а таксама не бярэ на працу жанчын за лішняй вагой, бо яны псуюць імідж кампаніі. Але хутка высветлілася, што Фяцісаў не мільянер, а міліцыянер. Паслужыўшы ў міліцыі, ён стаў чарговым беларускім іпэшнікам, які займаецца здачай у найм уласнай і арандаванай нерухомасці. Хутка знайшлася і былая жонка мужчыны, якая дадала падрабязнасцяў. Па яе словах, падчас іх сумеснага жыцця усе даходы сыходзілі на крэдыты мужа. Аднойчы, каб у чарговы раз закрыць фінансавыя пытанні, жонка нават прадала амаль усе свае залатыя ўпрыгожванні. Паводле слоў жанчыны, гэты псеўдамільянер падымаў на яе руку, а пасля пачаў здраджваць, праз што яны і разышліся. І цяпер былая жонка выбівае аліменты з яго праз суд. Прычым, у судзе Фяцісаў ужо не пазіцыянуе сябе як мільянер, а зусім наадварот. Ён заяўляе, што зарабляе ўсяго толькі 750 беларускіх рублёў штомесяц. Мінскі падлетак 2 тыдні шукаў бацькоўскія грошы, каб выратаваць сям'ю. У інтэрнэце 16-гадовы юнак пазнаёміўся з дзяўчынай, падзяліўся з ёй сваёй геалакацыяй і хутка атрымаў званок нібыта ад супрацоўнікаў міліцыі. Маўляў, па яго каардынатах могуць прыляцець вайсковыя дроны, і тады самога хлопца абвінавацяць у дапамозе тэрарыстам, а бацькоў пасадзяць у турму. Усё гэта было спектаклем махляроў, але ж падлетак паверыў і, каб выратаваць сям'ю, пагадзіўся задэклараваць бацькоўскія грошы. Хутка з ім звязаліся ўжо нібыта супрацоўнікі падатковай і праз відэазванкі амаль 2 тыдні кантралявалі, як хлопец шукае дома сямейныя зберажэнні. У выніку юнак узяў усе бацькоўскія грошы, а гэта каля 28 000 беларускіх рублёў, і пакінуў канверт з імі пад дрэвам у загадзя дамоўленым месцы. Калі бацькі даведаліся пра гэтую выратавальную аперацыю, было ўжо позна. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.